Шановні організатори конференції, дорогі гості, удзельнікі, дозвольте, па-першае, вас сапраўды павіншаваць, я тут буду не адзіным, з важнай з'яваю у нашай сучаснасці і гісторыі, з аб'яўленым годам навукі. Гэта знакавая падзея, сапраўды для ўсёй краіны і, натуральна, перш для Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. У той жа час гэта таксама не просто так. Першым міжнародным навуковым мерапрыемствам, якое праводзіць Нацыянальная акадэмія навук Беларусі, гэта абазначана ва ўсіх планах акадэміі, з'яўляецца гэтая канферэнцыя, і фактычна мы маем знакавую сёння падзею. У сувязі з гэтай ініцыятываю я б хацеў зарабіць невялікае выступленне, у межах якога хацелася б задацца пытаннем, чаму толькі ў 20 стагоддзі, апошнія словы працягнуў Валентины Павловны, Беларусь займела граматыку. Чаму толькі 100 год таму фактычна побачила свет першае выданне, якое мы лічым пачаткам унармавання сучаснай беларускай мовы. Чаму гэты працэс і ў прынцыпе навуковае асэнсаванне лексічных, граматычных, сінтаксічных і іншых фактараў беларускай моўнай стыхіі пачалося нібыта так позна. Пры тым, пры ўсім, што мы адначасова ўсюды кажам пра даўнія карані беларускай мовы, пра даўнюю традыцыю кнігапісання і пісьменства ў прынцыпе на беларускіх землях, пра беларускія вытокі многіх знакамітых помнікаў нацыянальнай кніжнасці. Усё гэта мусіць нас падштурхнуць да разваг. І больш таго, мы маем выданні кшталту, думаю, тут усім прысутным добра знаёмых, напрыклад, старабеларускія граматыкі і гэтак далей. Здаецца, ёсць старабеларускія граматыкі, але з іншага боку, як на мой погляд, напрыклад, там іх няма у тым выданні. Што мы ў гэтым сэнсе можам сказаць і як можам адказаць на гэта пытанне? Пытанне няпростае. Я паспрабую паразважаць і заадно задамся яшчэ адным паралельным пытаннем, якое абазначана ў назве знакамітай працы Браніслава Тарашкевіча, да которой звяртаемся, да апошніх двух слоў для школы. Нездарма гэта выданне выйшла пад назвою «Беларуская граматыка для школ». Фактычна ўсе папярэднія выпускі, друкаваныя і рукапісныя кнігі, напісаныя на беларускіх землях, якія мелі абсалютна розныя назвы: азбука, буквар, элементар, чытанка, граматыка, уласна, ці грамата, ці як іначай, яны ўсе збольшага прызначаліся ажно да 20 стагоддзя для патрэбаў навучання. Ці амаль усе. Нездарма мусіць. Бясспрэчна, што падобнага кшталту выданні гэта кнігі, праз якія малады, не толькі малады чалавек, да 20 стагоддзя это было пашыранай з'яваю, адкрывае для сябе не проста пэўныя здольнасці чытання ці пісання, але яшчэ і адкрывае новы свет, атрымлівае першыя веды пра сваю краіну, веды пра пэўную сістэму каштоўнасцей, у межах якой выхоўваецца. І, натуральна, ва ўсе часы разуменне падобных прац, кніг, друкаваных ці рукапісных, было справай ідэалагічнай. Ці ў межах дзейнасці пэўнай канфесіі, ці ў межах дзейнасці пэўнай дзяржавы, але, тым не менш, гэта было першачарговай задачай вялікіх супольнасцей людзей. Натуральна, што мы можам звярнуцца да каранёў беларускай кніжнай традыцыі, як сказаў шаноўны акадэмік і дырэктар цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры. Мы сёлета маем яшчэ юбілей беларускага кнігадрукавання, 500-гадовы юбілей, які пачынаецца з кнігі «Псалтыр». З кнігі «Псалтыр», выдадзенай Францішкам Скарынам у 1517 годзе, 6 жніўня. І гэтая першая ж беларуская кніга, як мы цудоўна ведаем, з першых жа словаў у прадмове да яе, напісаная Скарынам, была адрасаваная акурат для патрэбаў, сярод іншага, а можа і найперш, адукацыі. Всяко писание Богом вдохновенное, полезное есть по учению и по обличению, исправлению и наказанию правды, да совершен будет человек Божий, на всякое доброе дело уготован. И далее. Псалом есть детям малым
пачатак всякой доброй науки, дорослым помножение в науце, мужам моцнае утверждение. Мы адразу бачым вось гэты дыдактычны і найперш пасыл, задачу, которую ставіў перад сабою наш асветнік. І гэтыя ж ці падобныя словы мы сустракаем у іншых, больш позніх выданнях. Традыцыя арыентацыі тых ці іншых друкаў на патрэбы адукацыі была пашыранай. Больш таго, Скарына, напрыклад, як і многія пазнейшыя выдаўцы ці аўтары, арыентаваў гэтае выданне на засваенне так званых сямівольных навук, адной з якіх, а часам і часцей нават першай, з'яўляецца граматыка. Граматыка, дыялектыка, рыторыка, арыфметыка, геаметрыя, музыка і астраномія. Вось 7 вольных навук. І ўрэшце сам пераклад Бібліі Скарынам, тут ёсць пытанне, ці ім зроблены ўсё ж пераклад самой Бібліі, але пераклад быў адрасаваны на тое, каб зрабіць тэкст Святога Пісання больш даступным і зразумелым для шырокай аўдыторыі. На той час это, бясспрэчна, асноўны тэкст еўрапейскай цывілізацыі. Бясспрэчна, у Скарыны было шмат паслядоўнікаў. Можна згадваць друкароў 16 і 17 стагоддзя, якія выпускалі безліч выданняў, прызначаных для патрэбаў адукацыі, якія мы можам назваць ці улічыць у аналізе гісторыі беларускай граматыкі. Каб, можа быць, не сказаць, што мы падышлі да гэтай справы толькі ў 20 стагоддзі і вот так адсталі ад Ламаносава вялікага, які якраз спасылаўся на некаторых якраз айчынных мовазнаўцаў, у тым ліку і выдаўцоў, аддаваў ім належнае. То аддамо і мы належнае сваім папярэднікам. У тым ліку і звязаным з маскоўскім княствам, вялікім княствам маскоўскім, на той час ужо і царствам, друкарамі Іванам Фёдоровым і Пятром Мсціслаўцам, якія пасля выезду з Масквы заснавалі друкарню Заблудове, дзе першым фактычна выданнем у 1569 годзе сталася Евангелие вучительное. Праз год у той жа друкарні пабачыў свет псалтыр з часасловам, а часаслоў таксама мае відавочную дыдактычную скіраванасць. Тым не менш, натуральна, гэта ўсё такая перадгісторыя вучэбных і мова не толькі знаўчых, але і навучальных выданняў. Уласна, гісторыя падобных прац пачынаецца з канца 16 стагоддзя на беларускіх землях, з часу, калі шматлікія рукапісныя так званыя азбукі, граматыкі пачалі трансфармавацца ў форму паўнацэнных кніг, якія пачалі яшчэ і тыражавацца друкаваным спосабам. Там нешта падвісла, націсніце, ласка, далей, я думаю, што будзе нормально працаваць. Паралельна ідзе такое слайд-шоу, некаторыя карцінкі, так бы мовіць, тых самых азбук, граматык, пра которые я часткова кажу. Незалежна абсалютна ад тэксту, проста як ілюстрацыя. Гэта, бясспрэчна, было звязана з наданнем пэўнага статусу старабеларускай мове ў межах Вялікага княства Літоўскага. Гэта было, бясспрэчна, звязана з актывізацыяй літаратурнай дзейнасці. Гэта было, бясспрэчна, звязана з тымі працэсамі сацыяэканамічнымі і канфесійнымі, якія адбываліся на беларускіх землях. Найперш, актывізацыяй аўтарскай працы ў межах таго феномену, які мы называем палемічнай літаратурай. Менавіта ў той час з'яўляюцца на тэрыторыі Рэчы Паспалітай, у склад якой уваходзілі тады землі Беларусі, першыя выданні, якія мы сёння называем азбукамі. Можна згадаць азбуку Івана Фёдорова, львоўскае выданне 1574 года, невялічкая кніга ў 80 старонак аб'ёмам, але яна ўжо ўключала, апрача традыцыйнага алфавіту, яшчэ і пэўныя звесткі па граматыцы, нават шырэй звесткі па граматыцы, можна сказаць, арфаграфіі, больш пэўна, плюс дадатковы матэрыял для чытання і пэўныя канфесійныя тэксты. Верагодна, гэта выданне было даволі запатрабаваным, бо ўжо праз 4 гады яно было перавыдадзена ў Астрогу, у астрожскай друкарні. І мы можам тут, дарэчы, прасачыць пэўныя падабенствы ў выданнях Івана Фёдорова, у тым ліку гэтых з выданнямі Францыска Скарыны.
Адна з першых беларускіх друкаваных азбук пабачыла свет таксама ў віленскай друкарні Мамоніча ў сярэдзіне 1590-х гадоў. Бо трэба згадаць яшчэ і тое, што там жа у гэтай жа друкарні ў 1586 годзе выйшла граматыка славянскай мовы. Пра славянскую мову і старабеларускія так званыя граматыкі вот тут якраз можна паразважаць. Справа ў тым, што фактычна усе, не фактычна, усе азбукі, граматыкі, буквары і іншыя вучэбныя выданні ажно да 19 стагоддзя, не ўключна да 18-го, якія пабачылі свет на беларускіх землях, ці былі падрыхтаваны з удзелам беларускіх аўтараў ці выдаўцоў, яны не былі беларускімі, не былі арыентаваны на беларускую ці старабеларускую мову. Гэта былі азбукі, граматыкі, буквары царкоўнаславянскай мовы, польскай мовы, лацінскай мовы, якой хочаце мовы, толькі не сваёй, на которой, здаецца, б размаўлялі ўсюды. І размаўлялі. Вось той жывой мовы, гутарковай ці пісьмовай, канцылярскай, як заўгодна яе назваць, старабеларускай мовы, мы азбук граматык не маем, не глядзячы, дарэчы, як казаў, на наяўнасць падобнага выдання. Мы не маем, але чаму? Вось прыгожыя словы кажам пра статут, пра наяўнасць статуса пэўнага як дзяржаўнай мовы, але аналізуем, напрыклад, вучэбны працэс у нават брацкіх школах, я не кажу пра езуіцкія акадэміі ці калегіумы, я не кажу пра іудзейскія, да прыкладу, школы. Мы кажам, напрыклад, пра праваслаўныя уніяцкія брацкія школы ды і манастырскія. Навучанне так званай рускай мове фактычна не адбывалася. Вучылі, верагодна, і неверагодна, дакладна, найперш таму, што яна была добра вядомай мясцовым жыхарам, і, можа, яе, маўляў, і не трэба вучыць. То праз гэта паўстае адпаведная праблема. Ці не самі мы, зыходзячы з таго, што сваё мы і так маем, давайте вучыцца знешняму, ці не прастое мы самі страцілі ў пэўны час мову і яе статус. Ну, скажем, трохі рыскавата кажуць, што ў 1697 годзе было забаронена ўжываць старабеларускую мову. Ніхто нічога не забараняў. Самі беларусы на сейме разам з палякамі вырашылі, паколькі ўсе разумеем мову польскую, давайте будзем па-польску размаўляць. Забароны не было, і кнігі далей выдаваліся па старабеларуску, то ж сабранне выпадкаў краткае згадаць, ці шматлікую перапіску, ці многа іншых. Забароны не было, за гэта не каралі, не было такога крымінальнага адказнасці ці любой іншай за гэта. Была унутраная свая ж дамоўленасць і сваё ж жаданне карыстацца больш развітай і агульнапрынятай мовай міжнародных стасункаў. Самі беларусы праз жаданне вучыцца больш развітым лацінскай, царкоўнаславянскай і іншым мовам, пайшлі на адыход ад унармавання сваёй мовы і праз гэта яе развіцця. Фактычна з'яўленне вялікай колькасці граматык, азбук, буквароў на царкоўнаславянскай мове ў канцы 16 стагоддзя было нічым іншым, як адказам праваслаўнай царквы на крытыку, якая шмат гучала ў 16 стагоддзі ад таго ж Пятра Скаргі і іншых, што на царкоўнаславянскай, это ж мёртвая мова, на ёй нічога напісаць не можна, граматыка там быць не можа, і сэнсу у тым, каб працягваць нават багаслужэнне ў гэтай традыцыі, няма. Адпаведна, гэта быў зразумелы абсалютна адказ. На царкоўнаславянскай мове хуценька на працягу некалькіх дзесяцігоддзяў з'явілася шмат граматык, буквароў, азбук і гэтак далей. Па-беларуску не з'явілася, бо і пагрозы такой не адчувалі. Гэта, натуральна ж, было, ну, скажем так, зразумела ўжо вельмі добра на пачатку 20-го стагоддзя. На той час, калі працаваў Браніслаў Тарашкевіч і многія іншыя сучаснікі. Пра гісторыю іншых выданняў я зараз шмат казаць не буду. Скажу, напрыклад, адзін добравядомы факт, ну, адносна добравядомы факт. Такое выданне, як буквар, з такой назваю прыдумалі беларусы фактычна, да? То есть это ўжо больш-менш пэўна. Не існавала да выданняў еўеўскай друкарні ні аднаго выдання, ні адной кнігі, якая б называлася буквар. Ніколі не выходзіла нідзе, ні ў Расіі, ні ў Сербіі, ні ў Балгарыі, Польшчы ці яшчэ дзе.
Гэта наша прыдумка. Першае, ну, адпаведна, у 1618 годзе першая такая кніга выйшла. Спірыдон Собаль у 1631 годзе ў Куцейне выдаў свой буквар. Пасля паўтарыў яго праз 3 гады ў Магілёве, з чаго пачалося ўжо магілёўскае кнігадрукаванне. Гэтую традыцыю перанялі нашы многія суседзі, і тое, што па букварах сёння вучацца не толькі ў Беларусі, але і ў Расіі, ва Ўкраіне, гэта гонар наш беларускі. Тое, што на беларускія граматыкі, выдадзеныя тут у Вільні, напрыклад, і ў выданні Сматрыцкага, напрыклад, арыентаваліся лінгвісты расійскія, даследчыкі, навукоўцы, таксама бясспрэчны факт. І мы гэта павінны мець на ўвазе, павінны у пэўным сэнсе падкрэсліваць, бо апрача нас гэта не зробіць ніхто, як было з тым самым прыкладам, што я ўжо прыводзіў. У сувязі з гэтым у мяне фактычна выступленне завяршаецца. Адзінае, што я яшчэ хацеў сказаць, гэта тое, што на вялікі жаль, тыя выданні, пра которые я кажу, сёння не проста недаступныя ў Беларусі, яны амаль недаступныя ў прынцыпе, мы пра іх мала ведаем. Нічога не змянілася з тых часоў, вы самі ўсе цудоўна памятаеце тыя першыя кнігі, буквары, па которых мы ўсе разам з вами вучыліся. Буквар атрыманы ў спадчыну ад папярэдніка. Гэта ўжо не новая, мякка кажучы, кніга, а буквар, які пражыў 3 гады, выглядае нярэдка ўжо падобным на стос макулатуры. Гэта кніга, якую чытаюць вельмі актыўна. Тым больш дзеткі, якія робяць гэта павольна. Гэта кніга, якая вельмі хутка выходзіць з ужытку, і таму абсалютна натуральна, што, на жаль, беларусы не здолелі захаваць ні аднаго буквара з першых літаральна пары стагоддзяў выпуску гэтых кніг. Больш таго, усе буквары, пачынаючы, не толькі буквары, і азбукі, і граматыкі, захаваліся ў лічаных асобніках. Напрыклад, азбука таго ж Фёдорова — адзін асобнік. Першы беларускі буквар еўеўскі — адзін асобнік, другі дэфектны. Другі магілёўскі — адзін асобнік, максімум 2-3. Вот это ўсе першыя выданні захаваліся ў лічаных асобніках і вельмі часта ў экзатычных далёкіх зборах далёка ад Беларусі, куды трапілі абсалютна выпадковым шляхам і толькі таму захаваліся. Гэтае пытанне яшчэ патрабуе вывучэння. Я думаю, што пад бліжэйшыя задачы, у тым ліку святкавання 500-годдзя беларускага святкавання, гэтая задача патрабуе далейшай распрацоўкі. Я думаю, што супольнымі намаганнямі беларускія навукоўцы змогуць яшчэ шмат што ў гэтым кірунку сказаць. Дзякуй вам за ўвагу. Я напомню.